1891 годзе у Мінску нарадзіўся паэт Максім Богданович. Ён пражыў усяго 25 гадоў, з якіх толькі 5 у роднай Беларусі. Цягам усяго свайго кароткага веку паэт рашуча адстойваў свае погляды на жыццё, права на каханне і быць каханым. Хвароба на туберкулёз сухоты зрабіла гэтае змаганне драматычным і бескампрамісным. З-за гэтай хваробы пайшоў жыцця Антон Чэхаў, якому было 44. Фрэдэрык Шопен памёр у сваёй парыжскай кватэры, калі яму споўнілася 39. Максім Богданович сышоў з жыцця ў адзіноце, у чужой кватэры, вокны якой выходзілі на сінюю бухту Ялты. На крэсле ля самага ложка паэта быў знойдзены верш «Перадсмяротнае прызнанне». «Я умираю у белым доме ля сіняй бухты. Я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты». Я не перашкаджаў сваім дзецям быць, чым яны хочуць. Хоць па сутнасці ніколі не быў задаволены тым, хто яны ёсць. Вы чулі? Ганна Рафаілаўна выходзіць замуж за Яна. Шлюб прызначаны на заўтра. Карціна беларускага адраджэння была даволі бязрадасна. Чаму вы мяне пазбягаеце? Адзінай прыжыццёвай кнігай паэта быў зборнік вершаў «Вянок», што выйшаў у свет з віленскай друкарні Марціна Кухты ў 1914 годзе. Богданович усяго было блізу 20 гадоў, калі ён сабраў гэтыя творы. Відаць, таму ён не раставаўся з кнігаю, вычытваў яе і на палях пакідаў бясконцыя заўвагі і праўкі. Богдановичы жылі ў Ніжнім Новгарадзе да 1908 года. Падчас вучобы ў мужчынскай гімназіі Максім пазнаёміўся з газетамі «Наша доля» і «Наша ніва», што яму выпісвала ягоная хросная Ольга Эпіфанаўна Сёмава. Тамсама у далечыні ад радзімы паэт захапіўся сваім родным беларускім словам, якое даводзілася часта чуць ад цёткі Магдалены, выдатнай спявачкі беларускіх песень. Біёграфы адзначаюць, што ў горадзе на Волзе ідэя нацыянальнага адраджэння бацькаўшчыны становіцца мэтай і сэнсам жыцця беларускага паэта. Гэта засталося таямніцай для яго бацькі і, відаць, толькі ўжо напрыканцы жыцця Максіма, а можа нават і пасля яго смерці, бацька зразумеў, якой маштабнаю асобаю быў ягоны сын Максім. Калі выдаваўся першы збор твораў Максіма Богдановича, было ясна і бачна, што Максім Богданович гэта зорная постаць у нашай літаратуры. Таму, канешне, для бацькі гэта было, можа быць, і позняе такое адкрыццё. Ірына Богданович працуе на кафедры гісторыі беларускай літаратуры БДУ, даследуе традыцыі і авангардныя тэндэнцыі беларускай паэзіі канца 19-га, першай трэці 20-га стагоддзяў. Мы запрасілі яе на размову паспрабаваць разабрацца ў такой складанай і надзвычай цікавай тэме, як каханне в жыцці і творчасці Максіма Богдановича. Што натхніла паэта да напісання вершаў пра Мадонну, якая ёсць увасабленнем жаночай прыгажосці.
гэтых вершах мы сустракаемся з тым вобразам высокага ідэалу каханай жанчыны, які стварыў Максім. У адным абліку зліліся рысы дзяўчыны і маці. І вось гэтым, конечно, алюзіі гэтага вобраза ўводзяць нас у біблейскую хрысціянскую традыцыю да Багародзіцы, да Дзевы Марыі. Вось, і так яны і гучаць у гэтых вершах Максіма Богдановича. Вот такімі вачыма ён глядзіць на жанчыну. Яна для яго ўвасабляе вось гэта велічнае ідэальнае аблічча. А можа, не краса была ў дзяўчынцы той, дзяўчынцы ўпэцканай і хілай, і худой, а штось вышэйшае, што Рафаэль Вялікі стараўся выявіць праз Маці Божай лікі. Даследчыкі даўно звярнулі ўвагу, што многія вобразы ў паэтычнай творчасці Богдановича навеяныя канкрэтнымі падзеямі. Паэт рана застаўся без маці. Яна памерла ў горадні ў 1896 годзе. Другая жонка Адама Ягоровича, Александра Паўловна Волжына, памерла праз 2 дні, як нарадзіла маленькага Шурыка. Слава тым, хто сілу мае, смерць, не дрогнуўшы спаткаць, хто ў мучэннях памірае, каб жыццё дзіцёнку даць. У сям'ю Богдановичаў прыйшла трэцяя жанчына, родная сястра маці паэта Александра Панасаўна. Хлопчык ніколі не называў яе мамай, а толькі цёцяй Шурай, ці проста цёцяй. Апошні раздзел зборніка вершаў «Вянок» Богданович назваў «Мадонны». Ён складаецца з 2 твораў «У вёсцы» і вершаванага апавядання «Вераніка». Біёграфы задаліся пытаннем: Вераніка – выдумка паэта або рэальная асоба, якую аднойчы сустрэў Богданович? Яна – выдумка маёй галавы. Гэты загадкавы эпіграф да паэмы «Вераніка» дзесяцігоддзямі не даваў спакою даследчыкам біяграфіі і творчасці Максіма Богдановича. У адзін час лічылі, што Вераніка – гэта ўсяго толькі вобраз дзяўчыны, які стварыў паэт. Аднак трэба думаць, што за літаратурнай гераіняй стаяла канкрэтная асоба. Гэту дзяўчыну спрабавалі адшукаць у колішнім фальварку пана Лычкоўскага у Ракуцёўшчыне, дзе Богданович правёў каля 2 летніх месяцаў у 1911 годзе. Гэты час аказаўся надзвычай плённым у творчасці паэта. Тут нарадзіліся вершы, што ўвайшлі ў ягоны зборнік «Вянок», а таксама паэма «У гонар кахання Вераніка». У Ракуцёўшчыну Максім Богданович паехаў па прапанове рэдакцыі газета «Наша Ніва». Тут паэт змог набрацца сілаў, бліжэй пазнаёміцца з вёскай, пачуць жывую беларускую гаворку. І
вось гэта першае спатканне на 20-м годзе жыцця па запрашэнню братоў Івана і Антона Луцкевіча на пачатку Вільні, там пабыў толькі 2 дзянёчкі ўсяго. І потым хлопцы яго прывезлі да свайго роднага дзядзькі ў Ракуцеўшчыну, да Вацлава Лычкоўскага. І на гэтай сядзібе амаль 2 месяцы ён правёў. І ўсё яго ўражвала. Ён слухаў гаворку мясцовую, жывую беларускую мову. Ён падмячаў кожную фактурную рысу побыту, адзення, характару землякоў. Вось, цэлую гаму пачуццяў і асалоды ён тут адчуў. Два месяцы праляцелі як адзін дзень. Паездка на радзіму сапраўды вярнула паэту сілаў і аптымізму. Ішоў 3-й год, як Богданович хварэў на сухоты, вірус якога ён падхапіў у Яраслаўлі. Адзін з даследчыкаў біяграфіі паэта, Алесь Бачыла, адмыслова наведаў Ракуцеўшчыну з мэтай адшукаць дзяўчыну, якая магла быць прататыпам гераіні твора Богдановича Вераніка. Я ў сад пайшоў, усё глуха, дзіка, усё травою зарасло. Няма таго, што раньш было, і толькі надпіс «Вераніка» на ліпе ўрэзаны ў кары, казаў вачам аб той пары. Як і варта было чакаць, мясцовыя жыхары не памяталі, каб у фальварку была паненка з імем Вераніка. У пана Лычкоўска не было дзяцей, апроч прыслугі тут жыла пляменніца гаспадара. Яна была сціплай, добрай, такой цярплівай жанчынай, і была яго дарацца. Ён з ёю згадваў, ёй чытаў. Ён ці так, кожнае слоўце, калі мучылі яго якісь сумненні, ён звяртаўся да яе і дапамагала. Забаўлянка тут была яшчэ і Янінка, дачка Эміліі, і Максім Богданович, у якого ніколі не было сям'і, не было дзяцей. Ён пісаў: больш за ўсё на свеце жадаю я, каб у мяне быў свой дзіцёнак, маленькая дачушка, немаўляшка Аня Максімаўна, такая прыгоженькая, цёпленькая, мокранькая, з чорнымі валосікамі і броўкамі, з цёмна-карымі вочкамі, а ручкі як перацягнутыя ніткамі, зусім такая, як вы. Падзеі, апісаныя ў творы Вераніка, па часе ахопліваюць значны перыяд. Яны выміраюцца гадамі. Пасля доўгіх пошукаў даследчыкам усё ж удалося знайсці дзяўчыну, якая не толькі стала правобразам Веранікі, але і стала першым каханнем паэта, шчырым і светлым, поўным захаплення і надзей. Накрыла ясны твар дзявочы, задумы сумная і мгла. На плечы ручка мне лягла, спагадліва зірнулі вочы. І даляцеў к маім вушам ласкавы шэпт: «Мо больно вам?» Не, зорка, мне было не больно, бо бачыла адно душа, як ты свяжа і хараша, як рада ты жыццю нявольна. Паэзіі Максіма Богдановича немагчыма размаўляць. Патрэбна чытаць бясконца яго вершы. Я неяк для сябе адкрыла, з яшчэ школьных часоў мела цікавасць да яго паэзіі, а так шырока адкрыла яго для сябе зараз. І я нават сама маладзею душой. Я настолькі адчуваю яго паэзію, што нейкае зліццё з маёй душой жывой. І я хочу сказаць, што ў кожным вершы ёсць душа. Яно такое адчувальнае ўсё. Кожнае слово, яно не проста рыфма, а я чую і музыку, я чую інтанацыі, я нават я ўяўляю яго голас.
Ласка, вядзіце, дзе мы зараз знаходзімся? Мы знаходзімся ў домку арандатара, Так. дамок, у якім і жыў Максім Богданович. Больш таго, за гэтым сталом ён пісаў свае творы, рабіў пераклады французскіх аўтараў Верлена, Бадлера, Флабера. Вёску Ракуцёўшчына, у якой адпачываў Максім Богданович, прыхільнікі ягонай творчасці пераўтварылі ў вялікую фестывальную пляцоўку. Улетку тут праходзіць свята паэзіі і песні, збіраецца багата гасцей. Мы завіталі сюды ў лютыя маразы і з прыемнасцю адзначылі, што зімой ракуцёўскія мясціны такія ж прывабныя і маляўнічыя, як і ўлетку. На жаль, аўтэнтычны фальварак Клычкоўскага не захаваўся. Дамы гаспадара і арандатара былі адноўленыя ўжо ў наш час. Шароўная. Ой. Вялікая салода. Дзяўчыну закахаўся Максім Богданович тут? Якое шчасце было ў той дзяўчыны. Вядома. Уяўляеце? Але і драматычна было каханне. Так. А якія звалі? Няхай будзе Вераніка. Вераніка пытае, што ў Ярослаўлі, а тут была другая Вераніка. І вось не хочацца пакідаць загадкі. Усё трэба даведацца, усё трэба разведаць. Я лічу, што хаця бы імя яны маюць на тое права, каб імя засталося для гісторыі. Ну, значыць, яшчэ даследчыкам працы. Гэтай асобай была Ганна Рафаілаўна Какуева, і жыла яна ў Ярослаўлі. Пачатак кахання прыпадае на апошнія гімназічныя гады Богдановича. Браты Ані Какуевай, Рафаіл і Мікалай былі сябрамі гімназістамі Максіма. У дружнай сям'і Какуевых паэт праводзіў амаль штовечар. І пред высокаю красою, увесь, зачараваны ёй, скланіўся я душой маёй, натхнённай, радаснай такою, а ў сэрцы хораша было, там запалілася цяпло. Нельга забываць і пра хваробу Максіма, пра што, відаць, ведалі ў доме Какуевых. Маці Ані, Таццяна Рафаілаўна, пільна сачыла за развіццём адносінаў яе дачкі з Максімам. І чым больш сімпатыі юнака да Ані станавіліся відавочнымі, тым з большай настойлівасцю яна ўмешвалася ў іх пачуцці. Але мы ведаем, што гісторыя гэтага кахання, захаплення не мела працягу. Так, справа ў тым, што Ганна, відаць, сімпатызавала Максіму, але пэўна, што ў яго быў супернік, таксама ліцэйскі гімназіст Ян Лілею, за якога ў 1914 годзе Ганна сапраўды выйшла замуж, і гэта сталася прычынай такой вялікай душэўнай драмы Максіма, водгукі чаго мы знаходзім у апавяданні Марына, якое было надрукавана ў 1914 годзе у нашай Ніве. Вы чулі? Ганна Рафаілаўна выходзіць замуж за Яна. Шлюб прызначаны на заўтра.
Толькі чаму ж гэта ўночы глыбокія, даўшы спачынак стамлёным вачам, я шапчу цераз сны адзінокія: Аня моя, нікому не аддам. Чаму Ганна ўсё ж такі вырашыла аддаць сваё сэрца сябру Максіму Богдановичу? Цяжка зазірнуць у сэрца іншага чалавека. Напэўна, можа быць, яе сэрца і недзе вагалася паміж Янам і Максімам. Прыйшлося ўвасобіць гэта каханне ў высокіх вершах, якія цяпер нас з вамі саграваюць таксама, з'яўляюцца скарбам беларускага чытача і беларускай літаратуры. Гэта можа быць той найвышэйшы нябёсны шлюб, які адбыўся паміж гэтымі героямі колішняга жыцця яраслаўскага. Максім Богданович плакаў. Сведкамі яго перажыванняў заставаліся творы ды сама Аня. Да самай сваёй смерці яна зберагала вянок як кнігу і як вянок іх светлых пачуццяў. Мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс мне доўгае расстанне з вамі? Я пабляднеў ад горкіх слёз, і трэлет пачаў словамі: мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Замест вучобы ў Пецярбургскім універсітэце, куды Богданович меўся паступаць, Яраслаўскі юрыдычны ліцэй стаў ягонай наступнай альма-матэр. Максім зусім не збіраўся станавіцца пракурорам або суддзёй. Аднак рашэнне прыняў за яго бацька, Адам Ягоравіч. Жыццё ішло далей, і жыццё прыносіла Максіму яшчэ новыя сустрэчы. У літаратурным музеі Максіма Богдановича зберагаецца рукапісны сшытак вершаў «Зеляня», прысвечаны Нюце Гапанович. З ёю Максім меў вельмі прыязныя і шчырыя адносіны. Нюта была стрыечнай сястрой паэта і жыла ў Ніжнім Новгарадзе. Яе вытанчанаму густу Максім давяраў. Ён неаднойчы чытаў ёй свае вершы і адмыслова для яе нават зрабіў пераклад некаторых твораў на рускую мову. Вядома біёграфам і вядома з вершаў Максіма Богдановича, што было яшчэ некалькі музаў у Максіма у творчасці. Гэта цалкам натуральна для чулага паэта, які таксама так і мае такое глыбокае, чулае, любячае сэрца, але нешчасліва заканчваюцца яго сустрэчы з любымі дзяўчынамі, з музамі ягонымі. Ці былі ў Максіма іншыя музы, якую гісторыю кахання пакінуў на старонках свайго крымскага дзённіка Максім Богданович. Пра гэта вы дазнаецеся ў наступнай перадачы «Лабірынты».
Я не перашкаджаў сваім дзецям быць, чым яны хочуць, хоць па сутнасці ніколі не быў задаволены тым, хто яны ёсць. Вы чулі? Ганна Рафаілаўна выходзіць замуж за Яна. Шлюб прызначаны на заўтра. Карціна беларускага адраджэння была даволі бязрадаснай. Чаму вы мяне пазбягаеце? Бацьку Максіма Богдановича здавалася, што сваіх дзяцей ён ведае лепш за ўсіх. Разважае на тэму адносінаў сына да дзяўчат, Адам Ягоравіч гэтак характарызаваў яго. Ён занадта быў сур'ёзны і чысты для фрывольных сувязей і надта чесны, каб уводзіць каго-небудзь у зман наконт сур'ёзнасці сваіх намераў. Па-свойму ён зразумеў і эпіграф да вершаванага апавядання «Вераніка», за якім Максім вырашыў схаваць свае асабістыя пачуцці. Яна выдумка маёй галавы. На думку бацькі, ягоны сын нібыта ўвогуле стараніўся інтымных пачуццяў, а паставіў эпіграф для таго, каб тут не западозрылі жывой сардэчнай прывязанасці. Цяпер мы ведаем, што гэта было не так. Сустрэчы з дзяўчынамі, сваімі музамі прынясуць Максіму нямала душэўных перажыванняў, і адносіны з Ганнай Какуевай будзе адно з першых. Пасля захворвання на сухоты ў 1909 годзе бацька накіроўвае сына на лячэнне ў Крым. У Ялце Максім пасябраваў з асобаю, якая засталася дастаткова таямнічаю ў біяграфіі паэта. З гэтай дзяўчыны Максім пэўны час нават ліставаўся. На адвароце сваёй гімназічнай фотакарткі паэт напісаў трыялет, які меўся выслаць невядомае М.А. Аднак, з нейкай прычыны, верш быў недасланы. Я больны, бескрыдлаты паэт. Помню раз пазабыў сваё гора. Гэта цуда зрабіў ваш прывет. Я больны, бескрыдлаты паэт. Можа, ця майго верш ужо спет, дык няхай вам хоць песня гавора. Я больны, бескрыдлаты паэт. На гадзіну забыў сваё гора. Вот гэты трыялет, вось ён таксама навеяны знаёмствам з Кіціцынай, таму што, відаць, пасля таго, як яны рассталіся, як Максім вярнуўся з лячэння, яна прыслала яму, напэўна, можа быць, ліст або паштоўку, і ён быў расчулены гэтай згадкаю і адгукнуўся гэтым вершам, запісаў яго на фотакартцы, магчыма, паслаў ёй. Існуюць два варыянты гэтага верша. Гэта было першае крымскае знаёмства. Другім разам Максім Богданович наведае Крым у 1915 годзе. Ён паселіцца ў старым Крыме, правінцыйным гарадку з унікальным кліматам. Тут у яго адбудзецца новае знаёмства, якое прынясе новыя душэўныя перажыванні. Забудется многое, Клава, но буду я помнить всегда, как в сердце шипела отрава любви
и тоски, и стыда. Тебя в темно-синем платочке и песню, что пела мне ты. Прошли золотые денечки, остались только мечты. Вось такое восьмирадкове рускамоўны верш быў прысвечаны клаве ў 1915 годзе. Вядома, ёсць крымскі дзённік Максіма Богдановича, дзе таксама апісаны вось адносіны з гэтаю таямнічаю клавай. Трэба сказаць, што гэты дзённік вельмі цяжка чытэльны, ён і даследчыкі ведаюць яго, чыталі яго яшчэ з часоў Ніны Барысаўны Ватацы, ён захаваўся, але толькі дзесьці каля 1/4 гэтага дзённіка можна расчытаць, і зразумець, што адносіны Максіма і клавы былі такі вельмі блізкія, былі дастаткова інтымныя. І гэта, конечно, узрушала яго вельмі, і гэта повад для таго, каб мы вельмі уважліва прыгледзеліся да таго, хто ж такая была абраніца Максіма Клава. И сюда летом 2015 года Максим Богданович направляется именно подлечить свое здоровье. И во время своего пребывания в Старом Крыму, естественно, Старый Крым буквально так и сходил буквально вдоль и поперек. И старался как можно больше вдохнуть нашего лечебного воздуха, и что поспособствовало несколько улучшению его состояния здоровья. Магчыма, бацька паэта здагадваўся, што асноўнай прычынай добрага настрою Максіма па вяртанні з Крыма была ягоная сустрэча з клавай. Аднак і да гэтага сынава захаплення Адам Ягорович паставіўся як да нечага выпадковага, несур'ёзнага. Тыя, каму давялося азнаёміцца з дзённікам паэта, адзначаюць, што больш пачалі разумець характар юнака, якому ўжо ішоў 24 год. У адным радку ўжываліся яго асаблівая дабрыня, мяккасць і разам з тым парывістасць і настойлівасць. З клавай пазнаёміўся паэт на другі дзень свайго прыезду ў Стары Крым. Тады ж вечарам разгаварыўся з клавай. Знаёмых у мяне не было, і я кожны вечар з ёй сядзеў, гутарыў. Прыкладна 80-х гадах мінулага стагоддзя мясцовыя краязнаўцы зладзілі спробу адшукаць будынак, у якім Максім Богданович спыніўся падчас свайго лячэння. Асаблівасці кліматычнай зоны Старога Крыма былі вядомыя яшчэ з аддаленых часоў. Было заўважана, што праз мястэчка праходзіць гаючае паветра, стэповае, горнае, лясное, што нязмушана ядналася з марскім. У звязку з гэтым у пачатку 20-го стагоддзя Стары Крым пачаў набываць папулярнасць. Ён месціцца між аргамышаў, дзвюх зялёных, зарослых лесам гор і лічыўся як не раем для хворых на сухоты. Захаваліся сведчанні таго, што гасцей, якія пакутвалі на гэтую хваробу, сялілі наводдаль у прыватных пансіянатах і дачах асобна ад астатніх курортнікаў. Верагодна, у адзін з такіх дамоў і пасялілі Максіма Богдановича, які ўсё лета праваляўся ў гамаку пад чарэшнямі. Мястэчка было ціхае, спакойнае, жыццё ён плыло соннае, наіўнае, нібы запаволенае, ва ўсім адчувалася марудлівая паўднёвая лянота.
Ну и, конечно, Максим Богданович, когда увидел Старый Крым, то и как раз-таки он предстал перед ним вот таким городком, в котором жители, ну, фактически никуда не спешат. Несколько такой провинциализм писал. Ну, кафе городские. Вот идет Максим Богданович по городу, и прямо на тротуарах расположились столики, стулья. И за этими столами, ну, вот такое небольшое кафе, и сидят наши провинциальные жители. Энтузіасты здолелі лакалізаваць гэты будынак, у якім жыў паэт. На іхную думку, дом знаходзіцца на скрыжаванні вуліцаў Леніна і Пушкіна. Усё падобна на тое, як гэтае месца апісваў Максім Богданович. Будынак з флегелем, кухня, сад, дзе растуць слівы, чарэшні, грэцкі арэх. Але самае галоўнае было тое, што Клава жыла дзесьці побач. Армянка па нацыянальнасці Клаўдія Салтыкова, якая сапраўды пражывала ў гэтым пансіянаце. Нават імя ўладаркі яго вядома, Дар'я Тимофеевна. Вось там пражывала Клава са сваёй малодшай сястрой Оляй, і Максім таксама там жа у гэтым доме, толькі дом гэты быў вялізны з рознымі ўваходамі, і таму вось так склаліся там гэтыя цёплыя такія блізкія адносіны, вось, ну, якія, на маю думку, ніколькі не абніжаюць той высокай красы, якую пазначана ўся творчасць Максіма Богдановича, у тым ліку і верш прысвечаны Клаве. Клава падобна на дзяўчыну з карціны «Венецыя» Врубеля. Гэтую падказку дае нам сам паэт. Аднак драматызм тых адносінаў дыктаваўся ўжо тым, што Клава не была свабоднай жанчынай. Яна была замужняй. Можа быць, павінна штосьці быць, што трэба аберагаць ад лішніх вачэй. Я не думаю, што Максім пісаў гэты дзённік з тым, каб, ну, падазраючы, што гэта будзе калі-небудзь прадметам такой увагі, ну, старонніх людзей, скажем так, нават тых, хто захапляецца яго творчасцю. Хаця цытаты з гэтага дзённіка, тыя, якія можна расчытаць, яны друкаваліся. Прызнанне паэта ў вершы, што яму давялося адчуць і перажыць атруту кахання і сумы, нават сорам, гаворыць пра тое, што ў гэтых адносінах былі дні светлых, радасных узлётаў і дні пакутлівага разладу. Што ж гэта было? Каханне або захапленне? Ды ўрэшце не гэта галоўнае, галоўнае тое, што яно было. Яно яго сапраўды вельмі моцна ўзрушыла, і, можа быць, нават і яны думалі штосьці аб магчымасці сумеснага жыцця, але вядома, што Клава была замужам, і, канешне, гэтыя адносіны іх прыходзілася хаваць нават ад сястры Ольгі, якая здагадвалася вось аб тым, што там вельмі такая, ну, разгарэлася каханне, якое, можа быць, ім, ну, і цяжка было хаваць ад старонніх вачэй. Ён разумеў, што, можа быць, гэта што-то недазволенае, што ён пераступае нейкую рысу, але таксама, можа быць, спакуса ёсць і за рысу зазірнуць калі-нікалі.
Яшчэ нядаўна ў жыцці і паэзіі былі хлапчук і дзяўчынка. Максім мог прызнавацца ў каханні і рамантычна марыць, каб, да прыкладу, толькі дакрануцца рукою да яе рукі. Быў юнак і Мадонна, далёкая і недасяжная. Аднак у старым Крыме былі ўжо мужчына і жанчына. Магчыма, яны разам ездзяць на экскурсію ў Кактыбель і наведаюць кавярню Бубны. Яны выпраўляюцца ў Кізельштадскі манастыр і пераадольваюць лясныя і горныя сцежкі. Як і кожны мужчына, ён марыў пра сям'ю, дзяцей. Аднак Максім ведаў, што гэта ніколі не адбудзецца. Яму заставалася меней за 2 гады. Увосень 1916 году Богданович пераязджае ў Менск і пачынае працаваць сакратаром у харчовым камітэце Менскай губернскай управы. Жыве на кватэры змітрака Бядулі, харчуецца ў сталоўцы, што размяшчалася ў адным з пакояў беларускай хаткі. Тут сама жыла і Людвіка Сівіцкая, прыгожая маладая дзяўчына, якая працавала ў гэтым жа камітэце дапамогі ахвярам сусветнай вайны. Пра Максіма Богдановича яна пакінула свае светлыя ўспаміны. Успаміны былі яркімі і светлымі ў яе душы, вельмі падрабязна яна ўсё гэта апісала. І яна не магла, конечно, пісаць ужо там, ашчаджаючы сябе і Максіма, пра тое, што сапраўды паміж гэтымі маладымі людзьмі магло ўзнікнуць каханне. Вось тое можа быць апошняе каханне, высокая цёплая хваля яго, якая агарнула Максіма пасля ўсіх расчараванняў, пасля немагчымых гэтых сустрэч, немагчымасці быць разам з Аняй Какуевай, немагчымасцю быць разам з Клавай. Вось, і гэта тое было апошняе, што сагравала яго душу. Даследчыца Ірына Богданович мяркуе, што познія вершы паэта, якія умоўна датуюцца 15-16 гадамі, прыкладам «Маладыя гады», «Ужо мне пара дадому збірацца» і іншыя, маглі быць навеяныя не ўспамінамі пра светлыя дні кахання да Клавы, а ўзніклі дзякуючы знаёмству ў Менску з Людвікай. Разгадка мне бачыцца ў адной невялічкай карталюшцы або картачцы, напісанай рукою Максіма Богдановича. Некалькі слоў. Змест іх такі. Сёння пачуў, як ваша мама сказала, бедная моя девочка. Я доўга думаў над гэтымі словамі. Але жывем мы, як чужыя людзі, і ні да чаго дадумацца не можна. І так дзіўным чынам сталася, што я ўспомніла, што я гэтыя радкі ўжо дзесьці чытала і чула. І сапраўды, ва ўспамінах Зоські Верас згадваецца гульня ў пошту ў беларускай хатцы, і вось прыкладна пераказваецца змест гэтай карталюшкі. Вельмі кранальна Людвіка апісвае, як яны хадзілі разам на працу праз чырвоны касцёл, як Максім стаяў каля святыні і доўга ад яе не мог адысці. Для яго гэта было вельмі важна. Невыпадкова ў ягонай творчасці вобраз дзевы-маці такі высока паэтызаваны. Гэта абраз жанчыны, якая чакае дзіця, якая будзе калісьці маці.
Людвіку быў закаханы малады вайсковец Фабіян Шантыр. Ён служыў бабруйску і ліставаўся з дзяўчынай. Аднак, пачынаючы з восені 16-го года, Людвіка амаль не адказвае яму. Магчыма, яе сэрца заняў Максім Богданович, які толькі пераехаў свой родны Менск. Праўда, сяброўства было непрацяглым. Узімку 1917 году Максіму стала горш. Яму тэрмінова было зноўку ехаць у Крым на лячэнне. Яны развіталіся ў беларускай хатцы. Вось Максім так хацеў, каб на вакзал яго не праважалі. Вось ён абяцаў маці Людвікі, што будзе пісаць да Людвікі. Яна чакала ад яго ліста з Крыму, але так і не дачакалася гэтага ліста. Можа быць, ён ужо хворы і не здолеў напісаць ёй, а можа быць, як яна згадвала, можа быць, чужыя людзі не парупіліся адаслаць гэты ліст. І толькі калі яна даведалася пра тое, што Максіма ўжо няма, у маі месяцы 1917 года яна адгукнулася на заклік Шантыра, на яго пісьма і падала яму надзею і згадзілася выйсці за яго замуж. Яго адпявалі ў мясцовым праваслаўным храме. У Ялце ўсё даўно расквітнела, і ў паветры стаялі салодкія пахі магноліі, міндаля, акацыі.